Брэсцкія райвыканкамы яго структурныя падраздзяленні ў цэнтры ўвагі супрацоўнікаў галоўнага ўправлення Міністэрства фінансаў, галоўнага фінансавага ўправлення аблвыканкама і камітэта дзяржаўнага кантролю Брэсцкай вобласці. Рэпартаж з калегіі ў матэрыяле нашых карэспандэнтаў. Значная колькасць парушэнняў у работе была выявлена ва установах и организациях Брэсцкага района, у тым ліку і ў Брэсцкім райвыканкаме. Усе яны звязаны с выкарыстаннем бюджетных сродкаў. Да прыкладу, неабгрунтаванае атрыманне бюджетных сродкаў на агульную суму 2 236 000 000, з якіх, дарэчы, ўжо палову вярнулі. А таксама неэфектыўнае расходванне яшчэ 11 000 000 000. Акрамя гэтага, несвоечасовае паступленне ў бюджэт 3 000 000 000 рублёў падаткаў і іншых абавязковых плацяжоў. Допущена задолженность по платежам бюджет, в частности по подоходному налогу, около 1,1 миллиарда рублей. Также не достигнуты в 2014 году результаты проведенной модернизации предприятий коммунальной собственности. Из 17 организаций, включенных в план модернизации, в 2014 году условия выполнили доведенные задания только по объемам выручки на одного работающего только 13, а по объемам добавленной стоимости 11 предприятий. Не у полном объеме выконываются и доведенные задания социально-экономичного развития и основные показчики державной программы устойливого развития вёски на 2011-2015 годы. Так, за минулый год не забеспечена бесстратная работа организации района, не досягнуты показчики запланованной модернизации предприемствоў. Установы района выкарыстоўвалі сродкі на набыццё тэхнікі, прыбораў і абсталявання, якія не спрыяюць дасягненню эфектыўнасці вытворчасці. Так, напрыклад, завхоз Брэсцкі набыў ветэрынарныя прыборы, камп'ютар і гужавую телегу, а прадпрыемства «Маладая гвардыя» – легкавы аўтамабіль, бетонімяшалку, маразільнік, прынтар і планшет. Пакуль няма эканамічнага эфекту ад мадэрнізацыі адкрытага акцыянернага таварыства «Птушкафабрыка Меднаўская», таму ў адносінах да прадпрыемства ўзбуджана справа о банкротстве. Есть серьезные претензии к работе и по аренде с имуществом. В неполном объеме взыскиваются с арендаторов и судополучателей расходы на эксплуатацию, затраты на коммунальные услуги. Допускаются необоснованные расходы средств районного бюджета при оплате услуг и товаров. Многочисленные нарушения были установлены в ходе проверки Брестского ЖКХ, факты нарушения и несоблюдения организациями законодательства о лицензировании. У вынику проверки до административной отказности притягнуто 32 юридичные особы, до дисциплинованной 40. Материалы еще 5 проверок накированы у правоохранные органы Брестского облвыканкама.